Усім прывітанне, мяне зовут Тацяна Дзямчук, і гэта чарговы выпуск падкасту «Працавацца» і яго подраздзел «Праца роздуму», дзе мы разважаем пра розныя аспекты псіхалагічныя, звязаныя з працай і нашымі адносінамі на працы і з працай і гэтак далей. Адразу хачу, так я рэдка пра гэта кажу, мне падаецца, трэба побольш пра гэта казаць, што падтрымлівайце, каля ласка, лайкамі, рэпостамі, каментарамі мой падкаст, таму што гэта адзінае, што мяне і майго мужа неяк так натхняе рабіць гэта далей, таму што ніякай камерцыйнай выгады ў нас гэтага няма, а мы вельмі любім гэты праект. Мой муж монтуе, я записываю. Вот таму гэта наше такое сямейнае дзецішча. Буду прасіць у вас пра падтрымку. Тэма наша сённяшняя гэта пра тое, што яшчэ такое мы робім, якую такую нябачную, невідавочную працу мы робім, асабліва жанчыны, на працы. І буду адразу, ніякіх не будзе доўгіх тут у мяне уступаў. Гэта праца, которая, назову ее так, эмацыйнае кантэнаванне. А што гэта такое? Насамрэч, тэрмін эмацыйныя кантэйнеры, мне падаецца, ён досыць папулярны у абіходзе, тогда і ў поп-псіхалогіі часта пра яго кажуць. Паняцце эмацыйнага кантэйнеру прыходзіць да нас з узроставай псіхалогіі, перш-наперш, таму што функцыю эмацыйнага кантэйнавання яе выконваць павінны бацькі. І што гэта такое? Напрыклад, калі дзіцёнак маленькі, спачатку это ўвогуле такі псіхатычны стан, таму што дзіцёнак, он прям это буря эмоцый, гэта зусім незразумела, што там адбываецца, і карацей, бацькі павінны гэта выносіць, быць тымі, хто не развальвацца ад іх пачуццяў, ад пэўных там злосці, болю, суму, ад гэтага ўсяго. І таксама фармуюць некую зваротную сувязь і могуць быць тымі, хто можа гэта вытрымаць. Вот тут я буду прям падкрэсліваць, вытрымаць і неяк з гэтым абысціся. Адразу, канешне, мне падаецца, многія з нас мне падаецца, так як міленіалы, там не ва ўсіх бацькоў гэты навык увогуле ёсць, і на жаль, і таму так шмат пэўных псіхалагічных праблемаў сёння мы назіраем, але сёння, канешне, не пра гэта. Так вот, вось гэтую функцыю, па сутнасці бацькоўскую, вельмі часта на працы выконваюць менеджеры сярэдняга звяна, то бок менеджеры камандаў. Чаму я адразу сказала пра жанчын? Таму што жанчыны, сапраўды, нават калі яны не менеджеры, гэта такая нябачная праца, якую яшчэ жанчын чакаюць, і тут важна, напэўна, внесці такі фокус гендернай перспектывы, таму што ад жанчын сапраўды невідавочна чакаюць, што там жанчыны гэта не сацыяльна, эмацыйныя рэгулятары і ў сям'і, і на працы, і сярод HR-аў паглядзіце, што сапраўды жанчын нашмат больш, чым мужчынаў. Гендерны аспект я зараз не буду так асвятляць, можа быць, калісьці запішу пра гэта асобны выпуск, а сёння паговорым увогуле пра менеджераў сярэдняга звяна і што такое яны робяць. Чаму я кажу, па-першае, што гэта праца? Таму што, як мінімум, псіхолагам за гэтага плаціць грошы. Не толькі за гэта, канешне, але і за тое, што хтосьці будзе вытрымліваць вашыя эмоцыі, вашы афекты і ўвогуле ваш стан. Так вот, менеджеры часта гэта робяць так for granted, як должнае. Не ўсе, але я зараз, напэўна, буду пра тых, хто гэта робіць. І гэтая праца, сапраўды, яна не аплочваецца, яна вельмі часта не заўважаецца, і не заўважаецца яна нават самім чалавекам. І тут я нават свой прыклад прывяду. Я працавала HR-ам за 20 год, і я прям сапраўды досыць недаўна, там гадоў, можа, 5 таму пачала толькі разумець, што сапраўды якую працу нябачную я раблю. Таму што я сапраўды, я такая, адчувальная. І я гэта зразумела толькі калі там пачала вывучаць псіхатэрапію больш глыбока. Хаця в асабістай тэрапіі ўжо супер давно. Ўсё ж такі прям усвядомліваць мазгамі я разумела, што я раблю гэтую працу. А прям усвядомліваць, што такое я раблю, як я аддаю сваё цела. Прям, услухайцеся, я аддаю сваё цела пад афекты іншых людзей. Фактычна, маё цела вбірае в сябе, можа вбіраць трывогу, злосць, страх іншага чалавека, калі ён пра штосьці мне распавядае. І чалавеку становіцца лягчэй, а я з гэтым застаюся. Так вот, я схільна была гэта ўсё абясцэньваць, таму што, сапраўды, пра гэта вельмі мала кажуць, і ніхто мне у маім трудовым кантракце мне не расказваў пра тое, што вот у тебя яшчэ ёсць такая функцыя эмацыйныя кантэйнеры, і за гэта ты будзеш атрымліваць плюс там столькі-то грошай. Канешне ж, не. Але важна, прынамсі, ацэньваць гэта самім. Як так менеджеры робяць гэтую работу? Глядзіце, супрацоўнікі, там, каманд, яны прыходзяць з пэўнай праблемай, з пэўным
пытанням да свайго менеджера. І менеджер, канешне, ён мы зараз будзем казаць пра какие-то такія гісторыі, калі менеджеру там не ўсё роўна. Я таксама буду рабіць такія агаворкі пра тое, што это не пра ўсіх людзей. Канешне, ўсё залежыць ад характаралогіі, але вы як менеджер пачынаеце пра гэта думаць, пачынаеце неяк так вырашаць. Але калі пытанні і праблему неяк можна вырашыць, таму што это какая-то функцыянальная гісторыя, то незаўважным застаецца тое, што чалавек прыходзіць з пэўным эмацыйным станам. Ён можа расказваць пра праблему са сваёй трывогай. Ён можа злавацца, ён можа быць вельмі расчарованы, фрустраваны, ён можа быць, я ўжо сказала, перапужаны. І акрамя праблемы вы яшчэ убіраеце вось гэты фон эмацыйны. А яшчэ часта так бывае ў кампаніях, што менеджерам кажуць пра тое, што вот твоя задача гэта, каб у камандзе был класны эмацыйны хороший стан. А в компании полный пиздец, простите меня за выражение, але я вырашила, что я в своем подкасте могу ругаться матом так само. Вот у компании полный пиздец, а вот как у команде все было добра. И менеджер, бедный там тип-менеджерка, яны пачынаюць улагоджваць, казаць, что все нормально. И гэта не заўсёды дрэнна, гэта просто жыццё такое. Я сама так просила менеджеру рабіць. Калі вакол ковід, вайна і ўсё на свеце рэвалюцыі, і трэба неяк успакаиваць супрацоўнікаў, і таму мы пачынаем рабіць вось такую працу. І гэта я не кажу особенно про працу HR, то бок это асобная гісторыя. Я кажу про любого менеджера, которого ёсць хтосьці падначаленне. Вот. І вы пачынаеце гэта кантэйнаваць. І у кожнага чалавека кантэйнер гэты розны. Таму што, напрыклад, чаму псіхатэрапіі трэба вучыцца доўга? Таму што акрамя тэхнік пэўных трэба трэніраваць і пашыраць свой эмацыйны кантэйнер, таму што гэта навык для того, каб вывазіць увесь боль, усе тыя эфекты, которые прыносяць кліенты. Так вот, менеджеры, калі псіхатэрапеўты как-то так у добрых школах вучацца гэтаму 6 год, напрыклад, 5 год, то і потым усё жыццё па сутнасці, гэты навык трэніруюць, то менеджеры не праходзяць такой падрыхтоўкі. І па сутнасці без падрыхтоўкі неяк трэба гэта все вывазіць, і сапраўды гэта можа быць вельмі цяжка. Из-за того, што гэта незаўважальна, гэтая праца, што можа з'яўляцца? Можа з'яўляцца стома, можа з'яўляцца бессонніца. Выпадкова, конечно ж, нічога не зразумела. Вроде, а яшчэ вот эта вот гісторыя, што вроде нічога не зрабіў, а стаміўся. А насамрэч рабіў. Просто гэта не відавочная праца. Ідэя мая ў тым, каб пачаць трошкі заўважаць тое, што вы робіце акрамя сваіх, калі вы менеджер, калі вы працуеце з людзьмі. Насамрэч, тут, дарэчы, я зараз подумала, што не толькі для менеджераў. Таму што фактычна подумала, што калі, напрыклад, вы майстар по манікюру, то акрамя таго, што вы робіце сваю працу, вы яшчэ слухаеце кліента, который можа не слухаць, але вот как-то такой прыклад прыйшоў. І таму вы робіце дзве працы. І сапраўды другая, она такая нібыта, паслухала і паслухала. Не. Таму, калі ласка, калі вы думаеце пра тое, чым вы займаліся, успомніце пра тое, з якімі эмоцыямі вам сёння прыйшлося сутыкнуцца. І мне падаецца, што гэта сапраўды так трошки дадасць некай такой ценнасці, каштоўнасці вашай працы. Прынамсі, ў сваім, што вот такое вы робіце. І, можа быць, захочацца штосьці змяніць. А што яшчэ хочацца ў гэтай тэме мне сказаць? Што, канешне ж, гэта не для ўсіх. Некаторым менеджерам, супрацоўнікам абсалютна фіялетава на эмацыйны стан. Гэта таксама нармальна, гэта таксама выбар. Тут такая штука, што з сабой трэба быць шчырымі. Ці сапраўды, я так зараз сказала, але я разумею, што гэта часта такая неўсвядомленая гісторыя. Але пра што я тут? Мы можам казаць, мне ўсё роўна. А насамрэч, падсвядома ўсё роўна прапітвацца чужым страхам, болем, трывогай, і потым гэта можа вылазіць нам у розныя соматычныя праявы. Таму, калі ласка, проста майце на ўвазе, што акрамя сваёй работы, калі вы працуеце у прынцыпе з людзьмі, а вот, дарэчы, к канцу падкаста я гатова сказаць пра тое, што гэта не толькі менеджеры, гэта, в прынцыпе, калі вы працуеце з людзьмі, але перазапісваць я гэты падкаст не буду. Я, можа быць, напішу проста ў апісанні. Калі вы працуеце з людзьмі, то вы можаце яшчэ рабіць невідавочную, нябачную працу, але працу. І будьце, калі ласка, да сябе ў гэтым месцы бережнымі, што ли. Дзякуй вялікі і да сустрэчы.